Што такое Балта-Чарнаморскі саюз, адкуль узялася яго канцэпцыя, ці яна рэалізоўвалася калі-небудзь і на халеру агулам патрэбна. Прычым тут НАТО, таежны саюз і гістарычная навука. Мы канал «Загляне сонцам». Давайте паразмаўляем пра геапалітычны выбар Беларусі, у якім яна пакуль, на жаль, не можа быць самастойнай. Пускайце заставку. Будучы беларусам, можна стаміцца ад ідэю розных там саюзаў. СССР, саюзная дзяржава, таёжны, то бок таможаны ці мытны, калі па-беларуску саюз. Некія еўразійскія фантазіі ад Брэста да Владивостока. Мы не рассматриваем Владивосток как какой-то далекий и чужой город. Мы часто очень вспоминаем о своем отечестве от Бреста до Владивостока. Нет, пошел нахуй. Хочется, конечно, послать усіх у сраку і заявіць намер косплеить Швейцарию. Маўляў, не трэ нам ані Еўрапейскі эканамічны саюз, ані Еўрапейская рада, ані НАТО, усе мы самі з вусамі. Хаця не, просто мы самі, бо з вусамі апошнія 30 год атрымліваецца нейкая херабура відавочная. Але гэтае мы самі дарагое задавальненне. Тут і цяпер Беларусь не мае сваёй мегасістэмы банкаў, як у той жа самай Швейцарыі. Традыцыі ізаляцыянізму і тэхналогіяў, як у Японіі, альбо тупа нафты, пры ўсёй павазе, як у Кувейце. Незалежнымі, цалкам незалежнымі быць складана і вельмі дорага. Узнікае пытанне, што рабіць? Ёсць адна ідэя рэгіянальнага саюзу, якая прадыктавана гісторыяй, традыцыяй і нават самой прыродай. Так, гэта Балта-Чарнаморскі саюз. Мы шмат запытваліся пра яго падчас запісу праекта «Жыццё Маліна». Але я не вельмі паглыбляўся ў тэму. Папрасіў нашага гістарычнага рэдактара і Алесь даў рады. Сёння я транслюю вынікі яго рэсёрча. Адразу два прыгожых слова – міжмор'е і інтэрмарыум. Гэта сінонімы, якімі можна пазначаць Балта-Чарнаморскі саюз. Яго асноўная ідэя – альянс краінаў паміж Балтыйскім і Чорным морам. Часта дадаюць, дарэчы, яшчэ і адрыятычнае, то бок вайскова-палітычнае ды эканамічнае аб'яднанне, у якім дакладна маюць быць Польшча, Украіна, Беларусь, краіны Балтыі. Вот гэта базавы варыянт. Ёсць яшчэ Deluxe Edition, пашыраная, так бы мовіць, версія, разам з краінамі Скандынавіі на поўначы, ды з Малдовы, Вугоршчыны, Румыніі, Чэхіі, Славакіі і аж на Харватыі на поўдні. Наш монтажёр Яўген намаляваў вам карту, таму ацэніце, калі ласачка, маштаб патэнцыйнага саюза і Жэніну працу. Народы інтэрмарыума маюць падобны лёс. Гэта калі казаць рамантычна. Калі прагматычна, такі саюз – адказ на геапалітычныя выклікі, вайсковыя, палітычныя, эканамічныя, міграцыйныя. Адказваць на іх лепш разам, дамаўляючыся паміж сабой. Бо ёсць у нас ва ўсіх вялікая праблема. Гарызантальнага роду гэтая праблема. Менавіта лінія Масква, Берлін, Парыж. Апошнія 200 год усё круцілася вакол яе. Усход, захад. Войны, тавары, палітычныя інтрыгі, туды-сюды, карацей. А наш рэгіён нібыта прахадны двор. У мірныя часы, падаецца, павінен быць плён. Там транзіты, хабы, аб'яднанне, дружба народаў, але мірных часоў, на жаль, у нас зараз бракуе. Яны, відавочна, у дэфіцыце. Таму гарызанталь і хочацца памяняць на вертыкаль. То бок у выпадку Балта-Чарнаморскага саюза атрымліваецца лінія з поўначы на поўдзень ад Хельсінкі да Сімферополя, цэнтра, канешне ж, украінскага Крыму. Разумныя цёці і дзядзі думаюць, што такое пераарыентаванне дае шанец дзяржавам нашага рэгіёну не быць закладнікамі ані палітыкі Масквы, ані Брусэлю. Окей, давайте уявім, што пітчынг ідэі даволі неблагі. Але хто гэта ўсё прыдумаў? Найперш, пан Бог. Выбачайце за пафас. Калі без пафаса, дык прырода і геаграфія. Глядзіце, Балтыйскае і Чорнае моры. Паміж імі велічэзная тэрыторыя. Тэрыторыя гэта пранізаная рэкамі. Дняпро, Нёман, Дзвіна, Одра, Вісла і так далей. І цяпер гісторыя. Рэкі – старажытныя артерыі. Усе рухі тысячы год ажыццяўляліся з іх дапамогай. Трас нармалёвых не было, планета эка-фрэндли і ўсё зарослае лясамі. Улетку па рэках плывуць, узімку яны мёрзнуць і можна рухацца па льду, не збіваючыся з напрамку. Такія вось ідэальныя магістралі. З падручнікаў гісторыі мы памятаем яшчэ і пра волакі. Месцы, дзе ладдзі варагаў вікінгаў перацягвалі ўручную ад адной рэчкі да другой і далей плылі сабе шчасліва. Так яно ўсё і працавала, прычым задоўга да ўзгаданых вікінгаў. Смела можна казаць, што яшчэ да нашай эры паміж Балтыкай і Чорным морам ішоў абарот тавараў. У асноўных рабоў. Гэта важная заўвага, бо стагоддзя да 10-го мінімум акурат рабы самы
прыбыльны тавар рэгіёну. Мы, калі што, не падтрымліваем. Акрамя гэтага шоу-гандаль срэбрам, золатам, бронзавымі сякерамі, сярпамі, коп'ямі, бурштынам і гэтак далей. Шлях гэта крышавалі, слушнае слова, у розныя часы кельты, германцы, вікінгі, у спайцы са славянамі і балтамі, якія тут тусаваліся і жылі. Першая паўлегендарная дзяржава на гэтай тэрыторыі краіна готаў Германарыха. Ад Чорнага мора да земляў эстаў. Гэта продкі эстонцаў са сталіцы на Дняпры, і гэта ўсё 3-4 стагоддзя нашай эры. Готы і іх саюзнікі тады трымалі і тэрыторыю Польшчы, між іншым. Гэта пункт умоўнага адліку. Ужо больш вядомая тэма Русь, заснаваная вікінгамі ў 9 стагоддзі. Карпарацыя такая, якая трымала акурат водныя шляхі ды тавараабарот ад той самай Балтыкі да Чорнага мора. Карані нашай і не толькі нашай дзяржаўнасці, полацкае княства, напрыклад, акурат той перыяд. І Полацк сам акурат упісваўся ў гандлёвую сетку рэкаў, таму менавіта ён, а не Мінск ці нават які-небудзь Тураў, наш найбольш старажытны горад. Дарэчы, мы рабілі пра Полацк адмысловы выпуск. Паглядзіце яго, калі ласка, і падпішыцеся на наш канал. Дайце нам трохі любові і павагі. Далей часы ВКЛ. Альгерд з Кейстутам у 14 стагоддзі фактычна зноўку збіраюць гэты канструктар. Выбіваюць татару з Украіны, вяртаюць Кіеў, і важна трымаюць лінію абароны супраць тэўтонцаў на захадзе і поўначы. То бок утвараецца геапалітычны гігант на ўсходзе Еўропы. Яшчэ адное дарэчы. У нас ёсць выпуск пра Альгерда і яго дзіду. Паглядзіце, калі ласачка, і падпішыцеся на наш канал. Вельмі хочацца бліжэйшым часам сабраць 10 000 падпісантаў. Уявіце, як будзе файна. Вясна і 10 000 падпісантаў. Далей гігант разрастаецца, бо Ягайла заключае саюз з Польшчай. У Чэхіі, дарэчы, таксама пануюць ягелоны, то бок рэгіён завязаны дынастычнымі сувязямі. Курляндыя, гэта сённяшняя Латвія, таксама ў васальных адносінах з ВКЛ і Польшчай. Карацей, так ці інакш усе разам. Усё гэта канчаткова фармалізуе Люблінская унія 1569 году. Вынік дзяржава двух народаў Рэч Паспалітая. Называць яе, гэта важная інфармацыя, называць яе Польшчай некарэктна, бо гэта саюз нават не двух, а большай колькасці народаў. І так было да падзелаў і Расіі. Такім чынам, калі браць доўгую перспектыву, тэма Балта-Чарнаморскага саюзу натуральная, прыродная і працуе мінімум 2000 гадоў. Калі казаць дзяржаўна, афіцыйна, так бы мовіць, і больш пэўна, 1000 гадоў. То бок з часоў, зараз будзе цяжка, Рурыкавічай і Русі. Зноў вітанкі майму лагапеду. А ўжо бліжэйшы да нас час гэта 400 год паміж канцом 14 стагоддзя зборка ВКЛ і да падзелаў Рэчы Паспалітай у канцы 18 стагоддзя. Зноў вельмі важны момант. У нас сёння выпуск вельмі важных момантаў. Мы нібыта пра тое, што захад і ўсход нам не вельмі патрэбны, бо таварышы гэты небяспечныя і не самыя надзейныя. У іх да халершчы сваіх уласных інтарэсаў. Але ці варагавалі паміж сабой непасрэдна удзельнікі Балта-Чарнаморскага саюза? Адказ просты, канешне. Князі рубіліся з князямі, праваслаўныя з каталікамі і гэтак далей. Замес был ого-го. Але гэта не былі экзістэнцыйныя пагрозы, пытанні жыцця і смерці ў гістарычным плане. Усе экзістэнцыйныя пагрозы, то бок цывілізацыйныя, акурат ішлі звонкі. Гуны, авары, полаўцы, пазней татары – гэта ўсход і паўднёвы ўсход. Крыжакі – это захад. Асманская імперія – тагачасная зорка смерці, якая жыла экспансіяй, поўдзень. Урэшце, Масковія. Вось перад такімі мегапагрозамі народы нашага рэгіёну і аб'ядноўваліся і адбіваліся разам, як, напрыклад, бітва пад Воршай ці бітва пад Венай. Гэта добрыя варыянты, але былі, на жаль, і кепскія. Альбо атрымлівалі агульных трындзюлей і трывалі чужое панаванне, як яно і сталася пасля падзелу Рэчы Паспалітай. Усход і захад проста тупа падзялілі наш рэгіён. Яшчэ важны момант. У капілку можна дакінуць тэму талерантнасці і свабоды. Зразумела, не ў сучасным разуменні правоў чалавека, але тым не менш, ні ў заходняй Европе, ні на Маскові, ні ў Асманскай імперіі ва ўмоўным 16 стагоддзе не было такога, каб людзі розных канфесіяў, на сённяшні лад рознай этнічнай прыналежнасці ці ідэйных перакананняў без перашкодаў жылі разам і разам нешта агульнае рабілі. Наш прыклад ВКЛ у гэтым плане прарыўны і вельмі недаацэнены. Жыві, рабі, не замінай іншым і прынасі карысць. Спрэчкі? Так. Каталікі, праваслаўныя, пратэстанты, мусульмане
Іўдэі, русіны, ліцвіны, палякі, немцы усе жылі і маглі сварыцца. Гэта жыццё, гэта нармалёва. Але каб пайшлі і выразалі ўсіх не такіх, як у Варфаламеевскую ноч, ці як на Маскові ўзялі і выразалі нямецкую слабаду, і каб гэта яшчэ і было дзяржаўнай палітыкай, ну, не, мы не такія. І гэта важны ўнёсак у разуменне гэтага Балта-Чарнаморскага саюза, яго супольнасці і духу, вайбу, як кажуць моладзь. Хто гэта аформіў у ідэю? Ясна, што готам і вікінгам не было аніякага сэнсу неяк ідэалагічна прапісваць канцэпцыю. Жылі людзі, ваявалі, гандлявалі, і яно было ўсё натуральна. А ў часы ВКЛ і Рэчы Паспалітай нібы таксама, хаця сармацкі міф і тэма сарматыі ў ідэалогіі шляхты гэта прамая ўказка на нейкі асаблівы статус гэтага рэгіёну, толькі пад брэндам Сарматыя, пазычаным у самого Герадота. Такі сабе інтэлектуальны пошук адказу на пытанне, а чаму ж мы разам. Дарэчы, нашы калегі з Высоўскарыны рабілі пра сарматызм адмысловы выпуск. Калі ласка, паглядзіце яго, там вельмі цікава. Наш рэспект Цімоха Пудовіча і ўсім яго катам. Далей ужо пасля падзелу Рэчы Паспалітай людзі задумаліся, адбылася нейкая жопа і як з яе вылазіць. Інтэлектуальна гэта абмяркоўвалі і неяк адрэфлексоўвалі людзі на кшталт графа Чартарыйскага. Але нармальная ідэя стрэльла ў 20 стагоддзі, калі пасыпалася расійская імперія, а таксама Аўстра-Вугоршчына, таксама імперія. Ідэю запрапанаваў Юзеф Пілсудскі. Маўляў, а чаму б і не? Працяг шматсотгадовай традыцыі, шматкультурнай і шматэтнічнай Рэчы Паспалітай. Адтуль адлічваюць жыццё вядомая нам канцэпцыя Балта-Чарнаморскага саюзу альбо канфедэрацыі. Бо ёсць відавочная праблема дамінавання Расіі альбо Германіі. Ды пайшлі яны ўсе ў сраку, мы можам самі. Украінскія інтэлектуалы, напрыклад, Міхаіл Грушэўскі ці Юрый Лыпа, таксама да гэтай ідэі звярталіся. То бок, на уламках імперыі расійскай і аўстра-вугорскай паўсталі новыя дзяржавы. Літва, Латвія, Эстонія, Польшча, Чэхаславакія, Румынія, на поўначы Фінляндыя. Мела паўстаць яшчэ больш. Беларусь і Украіна. Дык чаму не вырашаць свае справы разам? Палітычна тады яно, на жаль, не склалася. Польшча пайшла развівацца як нацыянальная польская дзяржава, дзе было не суперутульна тым жа беларусам і украінцам. Літва мела з Польшчай цёркі за Вільню. Карацей, усе зацикліліся на сваім, а Расія, ужо савецкая, хутка встала з кален. Германія таксама займалася сваім варушняком. Ну і зноў хлоп, новая вайна і весь рэгіён пайшоў па піздзе. Вайна усіх з усімі. Але ідэя ўжо жыла. Быў такі Ежы Гідройц. Напэўна, вы чулі гэта імя. Вядомы беларусам па літаратурнай прэміі Гідройца. Паляк балскага паходжання, народжання ў Вільні. Ну, ўсё сышлося проста, наш чалавек. Ён пасля вайны жыў у эміграцыі, не любіў савецкую херабуру і зноў зрабіў актуальную тэму Балта-Чарнаморскага саюза для польскай інтэлігенцыі. Маўляў, палякі павінны ўзяць на сабе адказнасць у рэгіёне, не сварыцца з украінцамі і беларусамі, але іх падтрымліваць. І тады ёсць шанец вырвацца, калі СССР аслабне. Так яно ўрэшце сталася. Палякі са старту з 90-х заняліся пытаннем канструявання гэтага Балта-Чарнаморскага саюзу. У гэтым былі зацікаўлены і народы Балты, літоўцы найперш. У нас у 90-х з гэтым найбольш насіўся Зянон Пазняк. Можна па-рознаму да яго ставіцца, але тут чалавек быў абсалютна правы. У Украіне ў той жа час тэму падняў Вячеслаў Чарнавол. Ён быў нечым падобны да Пазняка. Дысідэнт і шматгадовы палітвязень, лідар іхняга руха, аналага нашага БНФ. Яго, на жаль, пасля забілі. Карацей, усе прадэмакратычныя сілы ў рэгіёне прыхільна ставіліся да ідэі Балта-Чарнаморскага саюза. Але наколькі яно актуальна зараз? Гістарычная пераемнасць, геаграфія, куча ўсяго супольнага, ажно да кулінарных традыцыяў нікуды не знікла. Трэба гэта памятаць. Гэта вельмі важна. У нас выпуск пра важнае. Выклікі вельмі падобныя на ранейшыя. Толькі замест гунаў, полаўцаў і Асманскай імперыі Расія, якая апошнія 500 год нічым не займаецца, а апроч экспансіі. Ну, вось нацыянальная ідэя ў людзей такая. Паасобку ёй супрацьстаяць цяжка. Гэта все разумеюць. І пасля кожнага ўнутранага крызісу, які дае суседзям перадышку, расіяне, выбачайце зноў за гэтую фразу, встаюць з кален і пачынаюць ваяваць зноўку. Нават крутая Польшча, на хвіліначку 22-га эканоміка света за 30 год спакойнай працы. Разумее, што яе патэнцыялу не хопіць. А ЕС ды НАТО, як паказвае вайна ва ўкраіне, палітычна, ну, магчыма, некаторыя кажуць рыхлыя структуры, а некаторыя кажуць ненадзейныя структуры, але ў любым выпадку
Адна краіна можа заблакаваць нейкае рашэнне, ці рэакцыя будзе супер-супер доўгай. Гэта вельмі марудная гісторыя. Таму палякі найбольш актыўна гэтую тэму і прасоўваюць. І падтрымка з нулявых гадоў Белсату ці праграма Каліноўскага для беларусаў гэта не выпадковасці, а стратэгія. Ёсць такі тэрмін, называецца soft power. Гэта калі ты распаўсюджваеш свой уплыў не праз сілу, а праз карысныя штуковіны, адукацыю, курсы, семінары, напрыклад. Патрабуе цярпення і часу, але працуе якасна. Ці кепска гэта для тых, на каго soft power скіраваны? Ну, у дадзеным выпадку гэта мы, беларусы. Думаю, што калі чалавек ці краіна упэўнены ў сабе і ведаюць, дакладна ведаюць, дзеля чаго ўсё гэта робіцца, дык не, небяспекі няма. Проста забірае карыснае для сябе і наладжвае сувязі, калі-небудзь абавязкова спатрэбіцца. Але давайте вернемся да Балта-Чарнаморскага саюзу. У нашых народаў ёсць супольныя траўмы. Мы аднаго разумеем і можам прыкінуць, што будзе, калі не быць разам. Калі коротка, спойлер, будзе херова. Падзелы краінаў, генацыд, галадамор, замена насельніцтва, гулаг, Сібір і прочыя радасці. Такое сабе. Усё гэта ўжо было, і зараз, у 2024 годзе, зразумела, што гэта пагроза не фантомная, а цалкам рэальная. Таму, калі на пачатку 20-го стагоддзя пра Балта-Чарнаморскі саюз часта казалі як пра федэрацыю ці канфедэрацыю з супольнай эканомікай ці навукай, то зараз ёсць меркаванне, што больш запатрабаваны варыянт Балта-Чарнаморскага саюза гэта менавіта вайсковы блок, які не адмяняе ані Еўрапейскую раду, ані НАТО, але дапаўняе, бо найбольш адпавядае інтарэсам нашых народаў менавіта тут і цяпер. Рызыкі. Так, маюцца. Уявіце сабе, ёсць сучасная Еўропа, звыклы стан рэчаў, і тут кантынент праразае магутная вертыкаль. Зразумела, найбольшыя рызыкі, што такі саюз не спадабаюцца ані Маскве, якой шмат чаго не падабаецца, ані Брусэлю. Прадказальна, але, прынамсі для нас, найбольшая рызыка, што ў гэтым саюзе Балта-Чарнаморскім не будзе Беларусі. Будзе мазаіка без аднаго мега важнага пазла. І палякі, і украінцы гэта цудоўна разумеюць. Але варта, каб сталі разумець і самі беларусы, бо гэта наш кроўны інтарэс. Гэта гісторыя нашага выжывання. Дзякуй за прагляд. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Не забудьце, калі ласка, малю вас, упадабаць гэты відос і падпісацца на канал. Ну і, безумоўна, давайце беларусець разам.